Хвалим вельми Бога, бо нам, дорогого, спаслаў сына з неба, каб душы даць хлеба. Браточки, гукніце, на ўвесь свет пяіце, што Бог чалавеку спагадаў ад веку. Каляда, каляда, гэй. Казімір Сваяк. Гэта Маланка Арт, я Александр Радзько. Вітаю вас, шановныя сябры. Сёння праваслаўныя вернікі святкуюць каляды. Гэта час, калі патрэбна дараваць усе крыўды і праявіць нашу любоў, клопат, спагаду да тых, хто мае ў іх патрэбу, а таксама выказаць удзячнасць сваім родным сябрам. А яшчэ гэтыя дні добрая нагода звярнуцца да сваіх каранёў. Пакалядаваць, паспяваць. Менавіта праз песні пачала цікавіцца нацыянальнымі беларускімі традыцыямі Стася Кузьміч, этнаспявачка, майстрыца выцінанкі. Зараз у яе ёсць нават TikTok «Спявай са Стасій», праз які дзяўчына папулярызуе калядныя песні. Стася не толькі праспявае для вас, але і ўзгадае, як святкуюць на Беларусі каляды, распавядзе пра персанажаў каляднага гурта і пра іх песні. Хачу ўсіх павіншаваць з калядамі, з Новым годам, з Раством, хто што святкуюць. Спадзяюся, што ўсе патроху святкуюць усё, таму што беларусы заўсёды сябравалі з рознымі рэлігіямі, вось, і заўсёды цікавіліся, я такая таксама беларуска. Вось, як я святкую? У маёй сям'і заўсёды святкавалі і праваслаўнае Раство, і каталіцкае Раство, і яшчэ я сама калядую. Вось, таму я трохі хачу распавесці пра каляды, пра калядныя песні, пра то, што ёсць калядаванне. І паколькі я этнаспявачка і майстарка выцінанкі, то ў мяне ёсць такая выцінанка, якая мне ў гэтым дапаможа. Хто такія каляднікі? Гэта людзі з іншасвету, да, з далёкага краю, з-пад самага раю, яны нясуць зорку. Ну, што тычыцца праваслаўнай традыцыі ці каталіцкай, гэта зорка, гэта віфліемская зорка. Але я занырваю ў глыбіні да хрысціянскі, гэта сімвал сонца. Вось. І хто нясе гэтую зорку ў калядным гурце? Нясе яе зорка-ноша. Гэта такі дзед-продак звычайна, вось такую рабілі маску ў вёсцы Рох, яна захавалася з берасты, вось, вельмі цікавую, можна загугліць, паглядзець, гэта проста вельмі цікава, як яна жудасна так выглядае троху, і калі прыходзіць, невядома, хто ў гэтай масцы, і гэтак далей, вядзе каго? Вядуць казу. Каза, яна тут з жытам у мяне, таму што дзе каза ходзіць, там жыта родзіць, так, і каза гэта пра плоднасць, пра тое, што людзі славілі, што дзень падаўжаецца. Значыцца, будзе больш сонца. Будзе больш сонца, будзе больш жыта, будзе ўсё, будзе жыццё. Ну і гэтак далей. Каго яшчэ, хто яшчэ ёсць у калядным гурце? Ідзем далей. Ёсць музыкі. Бачыце, тут у мяне такі з гармонікам такая бабулька. Ёсць мядзведь вучоны, які паказвае. Яму кажаш, мядзведь, пакажы, як гаспадыня да каляды рыхтуецца. І мядзведь такі ў кажуху перавернутым паказвае, як рыхтуецца, там, што гаспадыня там вусны падмазвае, там штосьці наразае, гэтак далей. І што замаўляе мядзведзе, то ён нам і паказвае. Ну, а мядзведзь, гэта, канешне ж, чалавек перапрануты, так? Хто яшчэ можа быць? Бачыце, тут у нас не проста чалавек, так, дзяўчынка, але ў яе тут ёсць мех. І такога чалавека, які нёс мех, звалі механош. То бок ёсць зорка-ноша і механоша. Ну, а ў мех ужо клалі людзі падарункі. Кажуць там, дайце каўбасу, а то хату разнясу, так? Ну і вось сюды, калбасу ці казе, дайце казе сала, каб каза устала. Гэта ўсё сюды, усе прысмакі кладуцца ў мех. Ну і глядзіце, тут ёсць таксама ці бусел, ці жораў. Рабілі галаву бусла, ці жорава такую з, з драўляную рабілі, на палкі такой, і ён клацаў нават такой, рабілі спецыяльны механізм. І ён хадзіў там, дзюбаў людзей, напрыклад, ці прасіў, там, прасілі падкарміць, і трэба было даць такі гладыш, каб дзюба туды ўвайшла, то бок сталеркі бусел есці не будзе. І такіх персанажаў яшчэ было і больш. Былі і цыгане, цыган мог прадаваць кабылу, казаць там, вось кабыла, яе там зубы крывыя, але вось купіце, купіце ўсё роўна кабылу, ці цыганка магла варажыць. Вось, карацей, яшчэ можна гэты мой гармонік, ведаеце, дапаўняць рознымі персанажамі. А што спявалі гэтыя каляднікі? Яны
спявалі песні, якія праславлялі гаспадара, зычылі, што ў новым годзе ў гэтага гаспадара будзе шмат жыта, шмат усяго. Калі ў гаспадара была дачка, напрыклад, на выданне, спявалі песню персанальна дзеўкі. Спявалі, што там у лузі красна каляна, а найкраснейшая наша, і называлі імя, то бок найкраснейшая наша Танечка, напрыклад, ці найкраснейшая наша Сонечка. То бок у гэтых песнях нават было такое месца, куды ўставіць персанальнае імя кожнага там гаспадара, ці ягонай донькі, ці штосьці ў гэтым плане. І, карацей, вось такі вось калядны гурт прыходзіў, так, на шчодры вечар, а шчодры вечар гэта той самы Новы год, як зараз, проста зараз неяк так прынята больш, што там стары стыль, новы стыль, гэта ўсё наклалася, таму на стары Новы год звычайна людзі калядуюць, але вось з Раства і па Новы год старыя. Я, напрыклад, калядую кожны год ужо, напэўна, год 10. Вось, можна хадзіць, можна вывучыць там нейкую адну нават калядную песню, нават там пачаць з таго, каб узяць там з сабой сябра казу, узяць зорку і вось так вось пачаць чагосьці, а потым хтосьці заўсёды прыяднаецца, бо ў мяне, напрыклад, так і было. І, напэўна, я вам заспяваю якую-небудзь маленькую песню яшчэ, каб вы ведалі. Вось. Ха, калядная песня. Прыйшла каляда ўвечары, прынесла пірагі ў рэшаце, паставіла пірагі на стаўпе, сама села каляда ў куце, а малыя дзеці за пірог. Пайшла каляда за парог. Ну, вось так. Дзякуючы нашым творцам і беларускім дыяспарам, калядамі захапіліся нават у Злучаных Штатах і Канадзе. Другі год іх там ладзіць музыка Сяржук Доўгушаў і робіць гэта ў лепшых беларускіх традыцыях. З карагодамі, гульнямі, спевамі, абрадамі і прысмакамі. Спецыяльныя госці на свяце – каза, мядзведзь, бусел, чорт і іншыя персанажы каляднай імпрэзы. Аднак лепш пра сваю калядную вандроўку нам распавядзе сам Сяржук Доўгушаў. Пачаліся каляды, яны пачаліся ў мяне якраз з 24 снежня і працягваюцца далей. Першыя гарады – гэта былі Остін, Х'юстон. І агулам такое было падарожжа па Тэхасу. Гэтыя першыя каляды для Тэхасу таксама такі беларускі традыцыйныя, і таму былі вельмі радыя людзі і сустракаць, і на ролі казы, на ролі мядзведзя адразу чэргі людзей. І, канешне, Тэхас вельмі спадабаўся. Раней так крыху толькі быў я на фестывалі, які называецца «Беларускі фэст», ладзіцца таксама па восені. Але зараз такое надвор'е было спрыяльнае і не спякотна, і не халодна, таму можна было яшчэ паглядзець і Тэхас пры гэтым. А потым былі каляды ў Мінесоце. Ось тут ужо сапраўдная казка зімовая. Калі няма нідзе снегу, ў Мінесоце ўсё ў сугробах. Ну, да прыезду было дзесьці мінус 25, але зараз, ну, мінус 2, мінус 3, таму вельмі добра менавіта было і пакалядаваць на вуліцы. І ў гэтым годзе, мабыць, хутчэй, значыць, таксама ўпершыню ў Мінесоце адбыліся такія сапраўдныя каляды, калі ходзіць па хатах, калядуюць і віншуюць гаспадароў. І мы хадзілі па хатах, вось як трэба, зорканоша, каза, мядзведзь, дзед з бабай, механоша, музыкі і так далей. Мы хадзілі па хатах, і гэта нават ужо можна будзе пабачыць на відэа. Зафіксавалі такі добрыя моманты і рэакцыі людзей, таму што для многіх гэта ўпершыню, асабліва для тых, хто прыйшоў, да каго прыйшлі і сустракалі, і сталы накрывалі, і частавалі, і там вельмі добра ўсё адбылося. Ну і, канешне, нечакана колькасць беларусаў. Прычым спачатку здаецца, колькі будзе людзей, заўсёды хваляванне, асабліва калі едзем там у новы штат, ці, напрыклад, у Мінесоце спачатку, ну, зусім мала папярэдніх квіткоў было набылі, ну,
А тут у дзень канцэрту пад чалавек 100 прыходзіць і адразу так ледзь улезлі ў гэтую залю. Ну і так сапраўды адразу падняўся і настрой, і ну, і для дзяцей праграма, і для дарослых праграма, і, канешне, ўсё завершаецца такім святочным сталом. І тут мне таксама парадавалі беларус, таму што кожны прынёс нешта, хтосьці гатаваў загадзя. Мои сябры мінісоцкія, яны рабілі там і курку, і калдуны в гэтым годзе гатавалі. Віно нават такое спецыяльнае. Так што так, все добра. Зараз збіраюся ехаць у Каліфорнію, таксама гэта са мной ўжо будуць трэці каляды, і ў гэтым годзе мы будзем цярэшку жаніць. Гэта, ну, будзе сапраўды нешта новае. Таксама ў гэтым годзе я лічу першыню ў Портланд. Раней там не быў, будуць у мяне каляды ў Маямі, у Філадельфіі, і ўсё скончыцца такім абрядам, як я сам наведваў гэты абряд і бачыў. Ён робіцца ў нас у Березінскім раёне, абряд провады каляд. Ці цягнуць каляду на дуба. Таму я кажу, што самы апошні выходны, калі я паеду ў Канаду, яны будуць называцца провады каляд, будзем праважаць каляду, весяліцца. Таму гэта ўж у Таронта самы апошні мой калядны выступ. Я віншую шчыра ўсіх беларусаў, і не толькі беларусаў, з калядамі, са святамі. Чаго мы чакаем? Мы чакаем цудаў, і яны пачынаюцца ад калядаў. Калі да нас прыходзяць калядоўшчыкі, як мы іх сустракаем, як мы іх адорваем. І столькі шчасця, столькі энергіі яны нам прыносяць взамен. Таму я кожнаму жадаю, каб до кожнага прыйшло шчасце, до кожнага прыйшло ось такое чараўство, сапраўднае навагодняе чараўство, ну, таму што кожны з нас, як дзеці, мы гэтага чакаем. І Новы год, сапраўды, ось той год пакінуў ўсё горшае, што ось там засталося, далёка засталося. Як казав, да, прыходзіць, потым памірае, потым воскрасае. Таму ось, каб гэты год воскрэс, сапраўды, цудамі, добрымі падзеямі, добрымі зменамі і прыносіў больш пазітыву. Ну і якое свята Раства можа абысціся без традыцыйнага батлеечнага тэатра? У Беларусі ён з'явіўся на пачатку 16-га стагоддзя. Яго назва ўтварылася ад слова «батліем», па-іншаму – «віфліем» – месца, дзе нарадзіўся Хрыстос. Заўсёды знаходзіўся вандроўнік-акцёр, які ў такія святочныя дні хадзіў па гарадах і вёсках з батлейкай і паказваў жыхарам спектаклі, выключна на біблейскія тэмы. Гэтую слаўную традыцыю зараз працягваюць многія творцы, сярод якіх вядомы беларускі акцёр Александр Жданович. У гэтыя калядныя дні ён ладзіць шмат прадстаўленняў у Грузіі, знаёміць з беларускай традыцыйнай батлейкай і распавядае цікавыя гісторыі. Я віншую ўсіх з Новым годам, з калядамі, і хачу вам распавесці вось пра гэтую рэч, якая знаходзіцца ў мяне за спінай. Зараз мы яе раскрыем, гэты, бачыце, такім з лёгкім скліпам. Усе, напэўна, ведаюць, што рэч гэта называецца батлейка. Альбо палякі называюць яе шопка, украінцы вертэп, ці вертеп в Расіі называецца гэты старажытны народны лялечны тэатр. І, канешне, наш фармат даволі кароткі, каб расказаць поўна пра гэтую вельмі цікавую з'яву, але ўсё ж такі паспрабую. Сваімі каранямі батлейка ўходзе не тое, што ў стагоддзі, хутчэй у тысячагоддзі. Канешне, яна звязана, і нават назва, калі вы здагадаецеся, што батлейка ад слова Віфліем, горад, дзе нарадзіўся немаўлятка Хрыстос, ці па лацініцы Батліем. Называйце яе таксама там Бета-батлейка, Батліемка, Вітебскі жлоб, ёсць такая разнастайнасць батлейкі ці ясілкі. Аб'ядноўвае ўсе гэтыя з'явы спектаклі, якія ў асноўным прысвечаныя, канешне, такой царкоўнай тэматыкі,
звязаныя з раством Христовым, альбо цар Ірод, альбо цар Максіміліан. І фарміравалася батлейка, як я вже сказав, шмат стагоддзяў. І спачатку лічылася, што при царкве фарміравалася, лічылася, што ну, як бы іграць святых, там Христа, Богоматерь, немагчыма, да, актёрам, бо гэта ну, недобра. Але вось рабіць такія выявы, такая традыцыя была, і вы зараз можаце пабачыць у любым храме падчас калядаў, раства, такую групу, да, фігурак нерухомых святого сямейства, маленькага Христа, бычка, да, які прыйшоў, ці восліка, які прыйшоў пакланіцца Христу. Але паступова развівалася батлейка, і ўжо з'яўляліся лялькі, якія ўжо рухаліся, і потым ім надавалася ўжо і некія тэксты. І сёння как бы развіццё, самы пікам развіцця батлейкі на Беларусі можна лічыць, напэўна, другую палову 19-го, пачатак 20-го стагоддзя, калі батлейкі іграліся і на ўсіх там кірмашах, плошчах, дзе збіраліся людзі. Вельмі часта батлейшнікаў запрашалі падчас святаў у дом да сябе. Калі казаць пра адрес, каму адрасаваны как бы гэтыя спектаклі батлейчныя, то это хутчэй за ўсё, я б не сказаў, што это толькі для дзяцей. Можа, нават у большай ступені гэта дзея адрасаваная дарослым. Альбо гэта хутчэй такі для сямейнага прагляда. Яшчэ можна вельмі шмат вам распавесці пра батлейку. Вось, напрыклад, я вам пакажу тых лялек, якія я маю, да, батлейчных. І бачыце, яны крыху адрозніваюцца ад такіх звычайных лялек. Яны не вельмі такія дынамічныя, як бы даволі статычныя. Яны не рухаюць там рукамі, галавою, вачыма, і да таксама не выпадкова. Гэта ўсё і сыходзіць з такога кананічнага, ашліфованага векамі такой формы батлеечнай. Сапраўдная аўтэнтычная батлейка, яна не терпіць нічога штучнага, не асвятлення штучнае, яна іграецца пры свечках, ні выкананні, выкарыстанні нейкіх там запісаў, толькі жывыя акцёры, жывы голас. І рабіліся сапраўдныя аўтэнтычныя лялькі, яны как бы драўляныя, да? І гэта важна, бо батлейка, яна как бы нам расказвае пра нешта вельмі важна. Гэта, ввогуле, я б не сказаў, што гэта некі від мастацтва, гэта нешта іншае, нешта большае, гэта цэлая філасофія, звязаная з адчуваннем. Уявіце сабе такую картинку. На вуліцы мароз, гурбы снегу, а людзі сабраліся ля у цёплым памяшканні, дзеці, дарослыя, і запрасілі да сябе батлеечнікаў. І вось гэта, можна сказаць, ну, пік таго, як святкуюць каляды. Таму і я вырашыў, калі я как бы апынуўся у Тбілісі, ўжо хутка будзе амаль год, то вось гэта, можна сказаць, гістарычная рэч, гэта, я думаю, першая беларуская батлейка, зробленая ў Грузіі. Тое ж самае, вось вы бачыце батлеечныя лялькі. Прычым, калі пабачыце вось генерала такога, тыповая такая персанаж батлеечнай гісторыі пра цара Ірода, то ён, я ў Грузіі, да, і бачыце, майстар зрабіў яго, ну, з такімі выразнымі рысамі нацыянальнымі грузінскімі. Вось граю батлейку і ў Тбілісі, ездзіў у Батумі. На жаль, яшчэ раз кажу, што няма часу так доўга распавесці пра гэта цудоўную рэч, батлейку, але думаю, што кожны на сваім месцы, хто што можа, ён павінен, ну, як захоўваць беларускія традыцыі, беларускую культуру і працягваць іх, развіваць іх, наколькі гэта магчыма ў тых умовах, якіх мы апынуліся.
Ну и вось я лічу, што батлейка адна з такіх даволі знакавых гісторый, да, звязаных з Беларусію, з яе культурай. Яшчэ раз усіх з калядамі, не гледзячы ні на што, добрага настрою, трымаемся. Дорогие сябры, віншую вас усіх з Новым годам і калядамі. Няхай нашы мары нарэшце здзейсняцца ў гэтым годзе. Колькі яшчэ ісці, колькі несці болю нам. Човен мой плыткі, дом крохкі, спакой дрыготкі. Новае ў сэрцы паэта баліць расколіна. Новай вайной ліхаманіць у свет. І ўсё-ткі хочацца верыць у цуд. У калядаў магію, верыць, што дзесьці заўжды праз пакуты і морак скача нябёсны алень па нябёсным ягелі. Цёплым дыханнем адхуквае ягады зорак. Усе мы любім на каляды чытаць і слухаць казкі. Дык вось, каманда кніжнага воза зрабіла для ўсіх добры падарунак і падрыхтавала да свята калядную серыю літаратурных і музычных выданняў. Прычым зрабіла гэта на ахвяраваныя сродкі слухачоў. Больш падрабязна пра гэта распавядзе ўдзельніца кніжнага возу, акторка Крысціна Дробыш. Па-першае, хачу павіншаваць са святамі, з Раством, з Новым годам, і я маю вялізны спадзеў, што гэты год нарэшце прынясе пабольш добрых навінаў і добрых прыемных на год, для таго, каб сустракацца і не сустрэцца нарэшце, хто яшчэ не сустрэўся. Як прадстаўнік, можна так сказаць, кніжнага возу, такой літаратурна-аўды-частка літаратурнай беларускай літаратуры, у нас свае падаруначкі, прыкладна ад 19 снежня, ад свята Святого Міколы, мы пачалі публікацыю цэлай серыі каляднай, а мы адмыслова рыхтаваліся яшчэ з восені, запісвалі, шукалі, збіралі, і я вельмі дзячна аўтарам, якія самі прапаноўвалі або пераклады, або свае творы. І вельмі рада, што мы нарэшце змаглі і знайсці сілы, каб гэта агучыць. І перш за ўсё, першы калядны цуд, які з'явіўся непасрэдна да кніжнага воза, гэта тое, што па восені мы адкрылі рахунак, на які можна было закінуць капеечку або падпісацца, і людзі скідвалі нам сваю падтрымку, скажам так. І за гэтыя грошы мы акурат змаглі зрабіць калядную серыю. То бок гэта першы праект кніжнага воза, зроблены цалкам пры падтрымцы саміх слухачоў. Гэта цуд для нас, таму как бы мы не маглі не зрабіць падарунак. І гэта рознаўзроставыя кнігі агучаныя, гэта і свежыя выданні, і дзіцячыя, і дарослыя, а таксама і пераклад. Абсалютна легендарнейшы для мяне твор Чарльза Дыкінза «Калядны харал». Не так даўно выйшла чарговая экранізацыя, калі не памыляюся, на Нетфліксе. І ў перакладзе Ганны Янкуты вельмі і круты твор сам па сабе, і круты пераклад. Я чытала такую версію, што Чарльз Дыкінс напісаў яго праз тое, што яму няма чаго было пачытаць на Раство. І ён сам напісаў тую гісторію. Я не ведаю, наколькі гэта праўда, але как бы, гэта вось, як, калі табе няма што паглядзець, то я здыму кіно. Таксама ёсць некалькі спеўнікаў. Гэта гурт «Прадвеснік» даў нам дазвол на публікацыю альбома «Дорыць нам Раство», і вельмі запатрабавальна аказаўся сярод нашых слухачоў. На нашых соцсетках таксама можна знайсці такія кароткія спеўнікі, словы, дзе можна знайсці і паспяваць. А таксама адзін з музычных падарункаў, гэта быў супольны праект адным з аўтарам, якога быў Дмітрий Ластюшкевіч, мой сябра «Анёлак». Гэта, калі вы яшчэ не чулі, то вельмі-вельмі запрашаю. Легендарныя беларускія музыкі спяваюць там, і вельмі добрая музыка, і запамінальныя песні, вельмі цёплы альбом. І Ганна Хітрык, там, і Светлана Бень. Змітер быў, Галіна Казміроўская таксама, Змітер быў аўтарам музыкі, адным з аўтарам праекту. Легендарныя галасы і імёны. Таксама ёсць кніжачкі для больш маленькага ўзросту, гэта «Мышыныя каляды», гэта проста какая-то некая цеплыня ў чыстым выглядзе, бо гэта такая батлеечная гісторыя, досыць складаная па начыцы была, але маленькая ёсць. Цікавы момант яшчэ казку пра святога, як святога Мікалая забаранялі.
Гэта гісторыя была напісана, выдана ў электронным варыянце год таму, таксама выдадзеная пры падтрымцы гледачоў, слухачоў, чытачоў, быў краўдфанд адкрыты праз Facebook. І цяпер мы выдалі аўдыёверсію. Гэта Наталка Харытанюк, Лізавета Гашарова, гэта была аўтарка ілюстрацыі. Можна яе спампаваць або ў электронным выглядзе, можна ўжо і набыць у папяровым, а можна проста паслухаць. А таксама ёсць невялічкая гісторыя пра прыгоды Эліс, Александр Фамінок, і асабліва я вельмі ўдзячна Александру за тое, што яна адно слова прапанавала нам. Гэта вельмі прыемна, для мяне цэнныя моманты, калі аўтары самі прапаноўваюць. З задавальненнем зрабілі, Святлана Тимохіна агучыла. У агучцы, у прынцыпе, у нас Олег Гарбус, Андрей Милюхін, я, Святлана Тимохіна таксама. І музыку, да, усіх кніг напісала у нас Александра Шаховская. Вось, таму я запрашаю, гэта такая у нас невялічкая калядная серыя, і таксама будзе легендарная кніга Ганны Янкуты, дзіцячая, гэта Марта і Ямары Праснер. Выдавец дазволіла нам запісаць кавалак, але гэта ўжо паўнавартасная гісторыя, запрашаем. Слухайце, можаце нас падтрымаць, падзякаваць, падпісацца. Нехай дорыць і раствор, і свята цеплыну разам з кніжкамі, аўдыокніжкамі. Вось, як кажуць некаторыя нашы слухачы, што часам кніжкі гэтыя можна прымаць разам з успакаяльнымі лекамі. На гэтым я з вамі развітваюся. Хачу пажадаць, каб каляднае свята прайшло для вас цёпла і ўзнёсла. І нагадаць, што дні, якія будуць доўжыцца да храшчэння, да 19 студзеня, называюцца святымі альбо святкамі. Гэты час трэба прысвяціць добрым справам. Успомніць аб тых, каму зараз магчыма самотна. Наведаць іх, патэлефанаваць. Паклапаціцца аб тых, каму горш. Канешне, не забываць пра ўсіх, хто сёння ў Беларусі ахвяруе дзеля нас сваёй свабодай, павіншаваць іх з калядамі і падтрымаць іх сем'і. Інакш мы праходзім міма таямніцы каляд. Будзьма беларусамі і будзьма разам. Да сустрэчы, сябры!